у цябе там ёсць ген дэпрэсіі. Каля 5% дарослых у свеце у дэпрэсіі. Ёсць мажлівасці заняцца сваім псіхічным станам. Раней псіхічных хваробаў не было. Это дакладна нейкае махлярства. Аўтызм выклікаюць прышчэпкі. А вось кадзіраванне не працуе. Хачу заняцца такім вот когнітыўным біяхакінгам. Вітаю, гэта падкаст здаровага чалавека на Еўрарадыё. Мяне звуць Марыя Сысой, і раз на 2 тыдні я запрашаю лепшых беларускіх дактароў на інтэрв'ю. Размаўляем пра важнейшыя чэкапы і скрынінгі, самыя распаўсюджаныя хваробы і іх прычыны, і трошкі выкрываем медычныя міфы. Сёння ў нас у гасцях доктар Уладзімір Пекірэня, урач-псіхіятр з 15-гадовым стажам. Вучыўся і працаваў у Мінску, выкладаў у Белдзяржмедуніверсітэце, а зараз працуе ў псіхіятрычным шпіталі ў Польшчы. Уладзімір, вітаю вас. Прывітанне. Давайте для пачатку яшчэ раз нагадаем, каб ужо не было дакладна блытаніны ніякай, да? А у якіх выпадках, да, у чым розніца ўвогуле паміж псіхолагам, псіхатэрапеўтам і псіхіятрам? З чым мы ідзем да аднаго, да другога, да трэцяга? Тут падзяленне бывае некалькі рознае ў залежнасці ад кантэкстаў, але калі браць такімі шырокімі мазкамі, агулам, то псіхолог – это той, хто дапамагае людзям з праблемамі, але не з хваробамі. То бок у чалавека з'явіліся нейкія жыццёвыя цяжкасці, ён там з чымсьці сутыкнуўся, з нейкімі там выклікамі для сябе і не ведае, як з імі лепей справіцца, і тады ідзе да псіхолага. Псіхатэрапеўт – гэта чалавек, які дапамагае з дапамогай псіхатэрапіі справіцца ўжо з некаторымі псіхічнымі хваробамі, якія паддаюцца псіхатэрапіі. І псіхіятр – гэта чалавек, які лечыць псіхічныя хваробы ці ментальныя хваробы з дапамогай фармакатэрапіі, то бок лекаў. Але тут межы крыху такія размытыя, таму што псіхолог і псіхатэрапеўт могуць, і псіхолог можа займацца хваробамі ў некаторым сэнсе, і псіхатэрапеўт з дапамогай псіхатэрапеўтычных тэхнік можа дапамагаць здароваму чалавеку. Акрамя таго, псіхатэрапеўт, напрыклад, у Беларусі мае гэта доктар, і ён мае права выпісваць лекі. Гэта азначае, што ён можа акрамя псіхатэрапіі непасрэдна займацца выпіскай рэцэптаў і фармакатэрапіі, а псіхіятр у сваім арсенале таксама звычайна, які можа не так дасканала, але таксама валодае некаторымі псіхатэрапеўтычнымі метадамі і таксама можа іх выкарыстоўваць у сваёй працы, калі назначае нейкае лячэнне. Вот давайте про гэта пагутарым трошачку. Пра размоўную, так званую, да, тэрапію. Можа быць, неправільна казаць, што это модна, так, але апошнімі часамі стала даволі звыкла бачыць, што людзі ідуць у тэрапію, там прапрацоўваюць свае праблемы, свае траўмы, там розныя падзеі і так далей. А я сама таму прыклад, я хадзіла да псіхатэрапеўта трошкі больш за 2 гады. Не кожны тыдзень, ну там раз на 2 тыдні хадзіла, мне это вельмі дапамагала і дапамагае. З вашага гледзяшча, калі каму варта ўвогуле спрабаваць такую тэрапію, да, не проста ісці там, да, таму што модна, а калі это сапраўды варта паспрабаваць? Нейкага такого аднаго мірыла таго, каму патрэбна ісці да псіхатэрапеўта ці псіхолага, няма, напэўна, але я параіў задумацца аб тым, каб звярнуцца да спецыяліста, калі чалавек адчувае, што у яго назбіраліся нейкія праблемы, нейкія такія, якія пагаршаюць якасць яго жыцця, такія, якія адцягваюць, зніжаюць яго прадуктыўнасць, не дазваляюць паўнавартасна радавацца таму жыццю, якое адбываецца вакол яго, калі чалавек адчувае, што нешта не дае яму самарэалізавацца, разгарнуцца, паглядзець на нейкія абставіны, з якімі ён, не ведаю, змагаецца на працягу доўгага часу, і эфекту гэтага змагання, напрыклад, няма. Вось ён адчувае, што выгарае, што гэта і вось якраз у такіх выпадках псіхатэрапія ці псіхалагічнае кансультаванне гэта тое, што можа дапамагчы і проста нават з іншага боку паглядзець на праблему і з нейкімі, магчыма,
справіцца з такімі паттернамі паводзінаў, якія не вельмі эфектыўныя, і знайсці больш эфектыўныя падыходы. А калі коротенька, якія асноўныя падыходы зараз да псіхатэрапіі існуюць? Ну, напэўна, калі так вельмі такімі, зноў жа, шырокімі такімі коламі падзяліць псіхатэрапію, то можна яе падзяліць на псіхадынамічную псіхатэрапію і когнітыўна-паводзінную псіхатэрапію, когнітыўна-біхевіаральную псіхатэрапію. І яны, як бы, зыходзяць з крышку розных такіх аксіяматычнага апарату, можна так это назваць, калі там матэматычнымі тэрмінамі выражацца. Калі глядзець на псіхадынамічную псіхатэрапію, яна грунтуецца ў большасці на ідэі вось Фрэйда тым, што ў нас ёсць нейкія механізмы псіхалагічных там копінгаў ці механізмы абароны псіхалагічнай, і гэтыя і ў пэўны момант яны могуць з-за розных там рознага досведу яны могуць даваць збоі, і чалавек там нешта выцісняе са сваёй сябе, так і неяк не так пачынае змагацца з тымі выклікамі, з якімі сустракаецца. Вось. І тады задача як бы вярнуцца ў мінулае, знайсці ў які момант штосьці пайшло не так, пражыць як бы экалагічна гэтыя моманты, якія былі ў мінулым, для таго, каб ужо далей вызваліцца ад цяжару, які атрымаўся ў выніку такіх умоўна траўматычных перыядаў жыцця, і далей жыць вольным ад гэтага. Ось гэта такі пасыл псіхадынамічнай псіхатэрапіі. Калі глядзець на когнітыўна-паводзінную псіхатэрапію, то она успрымае так вельмі, ізноў жа, так вельмі спрошчана нашыя паводзіны, нашу псіхіку як вельмі складаны рэфлекс. То бок ёсць стымул, ёсць яго апрацоўка і пасля рэакцыя. І па вялікім рахунку як бы такі канцэпт у когнітыўна-біхевіаральнай тэрапіі, што прынцыпова неважна, якім чынам сфарміраваўся гэты рэфлекс складаны, ну, напрыклад, з'яўленне трывогі пры выхадзе там на вуліцу, там, так, ці пры сустрэчы з людзьмі. Вось, гэта, ну, прынцыпова гэта не важна, а важна знайсці, як ён працуе, гэты рэфлекс, знайсці, які момант думка ідзе, апрацоўка інфармацыі ідзе не туды, дапамагчы ёй ісці туды, куды трэба, і сфарміраваць новы, больш эфектыўны рэфлекс, новы, больш эфектыўны шлях да развіцця думкі. І вот у нас вельмі папулярна такая гештальт-тэрапія. Я сама хадзіла менавіта да гештальт-тэрапеўткі, але вось у заходняй культуры чамусьці там літаратуры пра гэта амаль не ўспамінаць, хаця, як я разумею, гэта адно з адгалінаванняў вот этой псіхадынамічнай тэрапіі. Ну так, гэта варыянт псіхадынамічнай псіхатэрапіі. Мне падаецца, што это просто так гістарычна склалася, што на падсавецкую прастору першымі як бы зайшлі нейкія гештальт-тэрапеўты, якія адкрылі свае школы, ну так, і далей гэтая тэрапія стала папулярнай. Калі казаць пра цяперашнія тэндэнцыі, то зараз я бачу і ў Беларусі, напрыклад, вельмі істотнае павелічэнне колькасці псіхолагаў, псіхатэрапеўтаў, якія заяўляюць, да, якія ў сваіх там профілях пішуць аб тым, што яны займаюцца когнітыўна-паводзіннай псіхатэрапіяй. Абодва гэтыя падыходы, яны могуць быць, яны валідныя, так? Так, яны могуць быць і той, і іншы, і яны як бы проста з розных як бы падыходзяць кропак да праблем, і адным людзям больш заходзіць адзін падыход, іншым людзям другі падыход, але ёсць яшчэ такое пытанне, што, напрыклад, як бы у псіхадынамічнай псіхатэрапіі, у тым ліку гештальт-тэрапіі, там сам канцэпт тэрапіі не прадугледжвае ацэнкі эфектыўнасці працы, таму што гэта не вкладаецца ў рамкі гэтай тэрапіі. І менавіта таму, напрыклад, на краінах, дзе больш такая
медыцына арыентаваная на доказы. Когнітыўна-паводзінная псіхатэрапія часта ўваходзіць у аплачваемую страхоўку, а, напрыклад, там псіхааналітычная псіхатэрапія ці гештальтэрапія не ўваходзяць, не аплачваюцца страхоўкай, таму што яны разлічаны на доўгі тэрмін з неяснымі эфектамі, як бы так сказаў. Вось. І істотна менш доказаў пры розных там хваробах эфектыўнасці. Вот, можа быць, ёсць нейкія такія простыя рэкамендацыі, як умоўна праверыць, як зразумець, што вам трэба, хто вам трэба? Ну, па-першае, трэба выбіраць чалавека з скончанай адукацыяй. Так? Гэта вне залежнасці ад таго, да якой галіны псіхатэрапіі чалавек адносіцца. Таму што зараз на рынку псіхалагічных паслуг досыць вялікая колькасць людзей, якія прайшлі там 2-тыднёвыя, 3-тыднёвыя ці там месячныя, 3-месячныя курсы і пасля гэтага называюць сябе псіхолагам. І вельмі ёсць рызыка трапіць да такога спецыяліста, які хутчэй будзе цягнуць грошы і не дапаможа, а проста можа нават і пагоршыць у пэўным сэнсе стан. Вось. Гэта павінны быць чалавек з скончанай вышэйшай адукацыяй. І далей пажадана, каб ён належаў да якой-небудзь псіхатэрапеўтычнай асацыяцыі прафесіянальнай, якая мае пэўную гісторыю, пра якую можна паглядзець, што гэта за людзі яе ўзначальваюць, што гэта у чалавека павінны быць сертыфікат аб тым, што ён дапушчаны да псіхатэрапіі, таму што, напрыклад, на тым жа рынку гештальтэрапевтаў можна заўважыць, калі глядзець анкеты псіхолагаў, якія пачынаюць працу, што чалавек скончыў там у гештальце, адукацыя падзяляецца на пэўную колькасць ступеняў, што чалавек скончыў першую ступень гештальту і ўжо прапануе свае паслугі. Гэта не зусім правільна, таму што першая ступень гэта толькі асабістая псіхатэрапія, якая не дае права чалавеку займацца кансультаваннем іншых людзей. Бо чалавек павінны быць дапушчаны да практыкі як псіхатэрапеўт і сваёй асацыяцыі. Ён павінны здаць там выпускны экзамен унутраны і тады мець ужо права этим займацца. Вось. Ну і так увогуле паглядзе па сваім адчуванні ёсць людзі, якія адчуваюць, да каго лепш пайти, да такога вельмі лагічнага, такога у некаторым сэнсе механістычнага падыходу когнітыўна-паводзіннай псіхатэрапіі, ці больш такой разважлівай, філасофскай, накіраванай на пачуцці псіхадынамічнай псіхатэрапіі. Камусьці штосьці бліжэй адзін падыход, камусьці бліжэй іншы падыход, проста сыходзячы са светапогляду. Вось. Ну і таксама яшчэ, напэўна, адной з парад это не засмучацца, калі з першага разу не атрымалася падабраць добрага псіхатэрапeuta, быць гатовым да таго, што першы выбар можа быць не супер. Вось. І калі што, быць гатовым і не адчуваць за сабой, не класці на сябе гэты груз віны за тое, што ой, я не таго спецыяліста выбраў, а просто спакойна прыняць, што так і такое можа быць. Вось. Просто это можа быць нават добры спецыяліст, але па нейкіх такіх асабістых прычынах можа не адбыцца кантакты, таму лепей можна пайсці да другого. Это такая звычайная, нармальная, сказаў, з'ява. Давайте зараз трошки на глибіню пойдем ўжо да вашай больш спецыялізацыі, так, псіхіятрыі. Я хацела запытацца, дапамажыце нам разбірацца, што ўвогуле ўплывае на фармаванне, так, псіхалагічных праблем і больш ужо сур'ёзных, да, там, ментальных разладаў. Што і ў якой ступені? Таму што я ведаю, што фактараў шмат. Ну, традыцыйна у псіхіятрыі розныя уплывы падзяляюць на генетычны ўплыў, на тое, як асяроддзе ўплывае і як уплываюць нейкія там псіхалагічныя механізмы, з якімі чалавек сутыкаецца, якія ў чалавека ў галаве фарміруюцца. Вось. І в залежнасці таго, якая это канкрэтна хвароба, уплыў розных фактараў генетычных,
асяроддзя, псіхалагічных фактараў, сацыяльных, ён адрозніваецца, ну, і можа, і прычым можа адрознівацца вельмі істотна. Так? У некаторых хваробаў уплыў генетычных фактараў вельмі істотны, у некаторых ён не такі істотны. Так? Ну, можа быць пару прыкладаў. Ну, пару прыкладаў, калі вось браць, напрыклад, разлады аўтыстычнага спектру, то там уклад генетычны досыць высокі. Ці, напрыклад, хвароба Альцгеймера з раннім пачаткам, там таксама вельмі істотны генетычны ўклад. А, напрыклад, посттравматычны стрэсавы разлад, гэта ў вялікай ступені ўжо разлад, які з'яўляецца вынікам уздзеяння такога знешняга. Так, безумоўна, там нейкія схільнасці могуць быць, да, калі, напрыклад, у чалавека ўжо там дэпрэсія ці трывожны разлад, у яго больш высокія рызыкі ПТСРу, але істотным, найбольш істотным уплывам з'яўляюцца менавіта там знешнія фактары. Там, ось. А калі гэта дэпрэсія ці там трывожны разлад, то якія тут фактары асноўныя? Тут ізноў жа залежыць ад таго, калі можна так сказаць, пачынаецца, у якіх умовах жыве чалавек. Так? Чым раней пачынаецца дэпрэсіўны разлад, ці там трывожны разлад, тым з большай упэўнасцю мы можам казаць о тым, што істотны уклад генетычнага фактару. Вось. Генетыка, што вы падразумеваеце, да? Маеце на ўвазе пад генетыку? Ну, так, это добрае пытанне, таму што трэба пазначыць, што няма нейкага адзінага гена, які можна сказаць так, у цябе там ёсць ген дэпрэсіі, так, ці у цябе няма гена дэпрэсіі. Гэта сума такіх вельмі дробных зменаў, якія выпадковым чынам сутыкаюцца, калі фармуецца набор генаў, з якімі чалавек народзіцца. Вось, і пасля на гэта ўжо далей паўплываць досыць цяжка. А ёсць яшчэ такая з'ява дадатковая, як эпігенетыка, калі людзі з адным і тым жа наборам генаў і храмасом, у іх для чытання раскручаныя, да, даступныя крышку розныя месцы ў храмасомах з-за таго, што з-за розных ізноў жа уплыва знешняга асяроддзя, і атрымліваецца, што нават у людзей з абсалютна аднолькавымі генамі з-за таго, як на іх паўплывалі, напрыклад, той же самы стрэс ці якіясьці іншыя знешнія фактары, у іх будуць чытацца, прачытвацца для фарміравання ўжо белкоў у арганізме крышку іншыя месцы на храмасомах, і гэта можа выклікаць адрозненні. Ух ты. І я так разумею, што наша генетыка, яна ў выніку і адказвае і за там умоўна там наши гармоны, да, які у нас выпрацоўваюцца, у якой колькасці, там, да, як это вісе механізмы, это біохімічныя працуюць потым у арганізме таксама, так. І это такі вялікі фактор. Зразумела. Трошкі вяртаючыся крок назад да псіхатэрапіі, не магу не задаць пытання, таму што вось чытала пра розныя падыходы, да, да псіхатэрапіі, і яны па-рознаму інтэрпрэтуюць гэты момант, але ўсе пішуць пра тое, што прям фарматыўныя такія годы ў развіцці чалавечай псіхікі, гэта там з 0 до 3 гадоў, асабліва вот дзяцінства самае важнае, усе кажуць там пра траўмы дзяцінства і гэтак далей, што це сапраўды самае важнае. Чаму гэтыя годы, гэта там ледзь не самае важнае ў жыцці? Ну, я б сказаў так, што на працягу жыцця чалавека ёсць некалькі перыядаў вельмі істотных, і розныя перыяды, яны несуць в сабе розныя трошкі рызыкі. Ну, сапраўды нейкая база жыццёвая таму фармулюецца ў першыя гады жыцця, таму што проста ў гэты час адбываецца істотны рост нейронаў, вось, і фармулююцца гэтыя сінапсы, такія базы, якія пасля будуць падмуркам для ўжо нарошчвання, калі можна параўнаць са шкілетам, так, вось гэта такі когнітыўны шкілет фарміруецца ў гэты час, а пасля ўжо пазней такія нарошчваюцца мышцы, так, і калі вось так працягваць гэтую аналогію, то можна з дапамогай розных фізічных практыкаванняў, псіхатэрапіі, пэўныя
хібы, якія адбыліся ў фарміраванні шкілета, прыкрыць, скампенсаваць, вось, але цалкам яго змяніць ужо досыць цяжка, амаль што ў некаторых выпадках немагчыма. Вось. Але існуюць і іншыя тэрміны вельмі, якія ўплываюць на далейшы. Напрыклад, вось падлеткавы час, гэта ўзрост 15-17 гадоў, гэты час адбываецца такая з'ява, як пронінг нейронаў, гэта то бок мозг пазбаўляецца лішніх нейронаў, лішніх сувязяў. І вось менавіта ў гэты час, гэта наперад забегаем, гэты час фармулюецца рызыка да з'яўлення шизофрэніі, напрыклад. Вось гэты час, а не першыя 3 гады жыцця. Вось, то бок розныя перыяды, яны адказваюць за розныя хваробы, я б сказаў так. Ох, вельмі цікава. Мне здаецца, можна размаўляць про гэта гадзінамі. Сапраўды вельмі цікавая тэма. Но мы будзем размаўляць па верхам. У нас мы размаўляем пра базу, пра максімальна практычныя рэчы, да, і пра тое, што ўвогуле можа з намі здарацца, як нам это распазнаць і як нам сабе дапамагчы, альбо нашым блізкім дапамагчы. Пераходзім да вашай непасрэднай спецыялізацыі, да, ментальныя разлады ментальных здароўя. Вельмі аб'ёмная тэма. Я буду ў гэтым блоку шмат спасылацца на дадзеныя Сусветнай арганізацыі аховы здароўя і буду тут прывычныя нам далей карыстацца этой абрэвіатурай ВОЗ, каб не было ўжо так складана. Так вось, яны публікуюць даведкі пра розныя хваробы, пра розныя станы, і яны пішуць, што ў 2019 годзе 1 з 8 чалавек у свеце жыў з ментальным разладам. І найбольш распаўсюджаны з іх это трывожныя і дэпрэсіўныя разлады. І у мяне пытанне, якія тэндэнцыі ўвогуле, калі яны ёсць, ці становіцца больш ментальных праблем у свеце в цэлым? Ну, калі казаць агулам, то, напэўна, іх робіцца больш, але тут я бы зрабіў такую, не ведаю, вынаску, рэмарку, што іх становіцца больш не таму, што нейкі шкодны ўплыў асяроддзя, а таму, што людзі жывуць дольш, людзі маюць магчымасці да з'яўлення псіхічных разладаў увагі да сваіх ментальных праблем, таму што калі 300 гадоў назад большасць людзей была занята тым, каб выжыць, вось, каб знайсці сабе паесці і не памёрці ад дыарэі, таму што не было антыбіётыкаў, вось, то цяпер працягласць жыцця большая, якасць жыцця большая, і у людзей проста ёсць мажлівасці заняцца сваім псіхічным станам. Вось, і стала большая даступнасць спецыялістаў, якія дыягназуюць. У нас назапасілася больш ведаў, тому што тое, што раней трактавалася як незвычайнасць, ці кепскія паводзіны, ці кепскае выхаванне, цяпер мы разумеем, што гэта асаблівасці нейраразвіцця, напрыклад, з тым жа сіндромам дэфіцыта ўвагі. Тое, што 100 гадоў назад проста гэта не ўспрымалася як хвароба, цяпер мы ведаем, што гэта таксама праблема не звязаная з тым, як чалавека выхоўваюць, не звязаная з яго маральнымі якасцямі. Вось, і гэта вельмі істотна. Ну, акрамя таго, увагульны пул таго, што людзі жывуць больш з псіхічнымі разладамі, вкладаюцца хваробы нейрадэгенератыўныя. Людзі сталі істотна даўжэй жыць і сталі гэтай хваробы з'яўляцца. Калі працяглае жыцця ізноў жа спасылаюся на цэлая істотная колькасць даследаванняў было па працягласці жыцця, і яшчэ 200 гадоў таму назад сярэдняя працягласць жыцця не перавышала 40 гадоў. Вось. То да хваробы Альцгеймера не дажывалі проста. А цяпер людзей, якія жывуць даўжэй за 65 гадоў, істотна больш. Чаму я кажу пра 65 гадоў? Таму што пасля 65 гадоў рызыка кожныя 5 гадоў падвойваецца рызыка з'яўлення хваробы Альцгеймера ў чалавека. Я хацела пачаць з такой асобнай з'явы, так, як панічныя атакі. Што это ўвогуле такое, як гэта выглядае? А панічная атака – гэта такая вельмі сканцэнтраваная трывога. Гэта востры,
прыступ трывогі, то бок такі і ўсе з'явы трывогі яны як бы такі выкручаны на максімум, так, калі чалавек баіцца, што зараз яго там часта путаюць з там сардэчна-сасудзістымі хваробамі, людзі баяцца, што іх зараз інфаркт зробіцца, таму што у гэты час сэрца калодзіцца, пульс падвышаны, можа быць падвышаны артэрыяльны ціск у гэты час, вось чалавек можа адчуваць, што яму не хапае паветра, як бы што яго там, не ведаю, рукі, ногі слабеюць, што ён згубіць прытомнасць зараз, хочацца хутка збегчы з таго месца, дзе ён знаходзіцца. Трэмар можа з'яўляцца, ну, дрыжаць рукі, ногі, вось, можа быць там халодны пот, кружэнне галавы, бывае, што людзям таксама здаецца, што яны зараз згубяць кантроль над сабой. Не абавязкова ўсё тое, што я перачысліў, не абавязкова можа быць, так? Але ну, вось пэўная колькасць вось з гэтых прыкметаў прысутнічае. Вось, ну і гэта панічная атака. Што рабіць у моманце, вот, калі раптам это здарылася? Галоўнае, што, напэўна, трэба зрабіць, успомніць, што гэта кароткая з'ява і што ўжо праз літаральна пару хвілін звычайна яна праходзіць. Па-другое, панічная атака не нясе небяспек для жыцця. Это азначае, што не з'явіцца інсульт, не з'явіцца інфаркт, чалавек не памрэ ад панічнай атакі, і ўжо проста ўсведамленне таго, што гэта на кароткі тэрмін і гэта не небяспечна, оно дае чалавеку палягчэнне, як правіла. Ну і ёсць яшчэ такія вельмі, я б сказаў так, такія простыя рэкамендацыі, антырэкамендацыі, што рабіць, не рабіць. Не трэба лажыцца на ложак і ляжаць на спіне, таму што тады лепей адчуваецца біенне сэрца, і гэта узмацняе адчуванне трывогі. Не трэба глыбока і часта дыхаць, таму што павелічэнне канцэнтрацыі кіслароду ў крыві павялічвае трывогу, а не зменшае яе. Трэба, наадварот, запаволіць дыханне і зрабіць яго больш паверхневым. Вось. Можна зрабіць нейкія практыкаванні, між іншым, это там, не ведаю, папрысядаць, паджымацца, можна прабегчыся, калі камусьці это дапамагае, таму што гэта дапамагае зменшыць колькасць адрэналіну, ужыць яго арганізму і картызолу, і зменшыць іх узровень, і такім чынам паменшыць узровень трывогі. Вось. Ёсць яшчэ такія таксама, напрыклад, распаўсюджаныя метады, як дыханне квадратам, можа, там слухачы могуць это загугліць, так, гэта там карціначка ці уяўляецца, і з пэўнай методыкай, з пэўнай хуткасцю чалавек дыхае і як бы канцэнтруецца на асобных частках свайго цела. І ну, так гэта дапамагае. Як правіла, панічная атака доўжыцца, ну, не даўжэй за пару хвілін і вельмі рэдка даўжэй там за 20 хвілін. Цяпер перайдзем менавіта да трывожнага разладу. Так, ВОЗ кажа, што каля 4% насельніцтва свету пакутуе на трывожны разлад. Як гэта праяўляецца, сам разлад, да? Як можна распазнаць такі стан там у сябе альбо у сваіх родных, блізкіх? Ну, трэба сказаць, што гэта не адзін нейкі разлад, да? Трывожных разладаў досыць вялікая колькасць. І гэта генералізованы трывожны разлад, это такая найбольш частая з'ява, і ёсць яшчэ там фобіі розныя, панічныя разлады, і ну, разам яны складаюць такі досыць вялікі пул. Яны могуць з часам таксама трансфармавацца, адзін пераходзіць у другі, вось. І ну, асноўным крытэрам дыягностыкі такіх разладаў з'яўляецца высокі ўзровень трывогі, які пагаршае якасць жыцця чалавека. То бок няма нейкай такой аналіза там, да, біяхімічнага, ці яшчэ за дапамогай якога мы маглі б сказаць, так, у гэтага чалавека там трывожны разлад. Гэта такая суб'ектыўная дыягностыка. Калі чалавеку трывога перашкаджае жыць, калі яна перашкаджае яму функцыянаваць, атрымліваць задавальненне ад жыцця, то ну, гэта прыкмета разладу трывожнага. А ўжо гэты разлад можа быць з панічнымі атакамі.
І тады гэта в залежнасці ад таго, калі з'яўляецца гэтыя панічныя атакі, это можа быць панічны разлад, это можа быць фобія, там агорафобія, напрыклад, найбольш частыя формы фобіі. Вось. Гэта альбо можа быць без панічных атак, таксама тая ж самая агорафобія можа быць без панічных атак, можа быць генералізованая трывожны разлад без панічных атак. А як змагаюцца з трывожнымі разладамі, так, менавіта спецыялісты? Ну, першай лініяй, калі мы возьмем любыя міжнародныя клінічныя пратаколы, то першай лініяй лячэння трывожных хваробаў з'яўляецца псіхатэрапія. Вось. І калі чалавек у сябе адчувае высокі ўзровень трывогі, ён адчувае, што гэта перашкаджае яму жыць, калі там панічныя атакі сталі раз на там 2 тыдні ці часцей, то гэта якраз повод звярнуцца да спецыяліста, да псіхолага, да псіхатэрапеўта. А калі ўжо псіхатэрапія на працягу там нейкага тэрміну, там паўгады, напрыклад, не дапамагае, то гэта нагода дадаць яшчэ і фармакатэрапію. Пераходзім менавіта да дэпрэсіі. Мне шмат пытанняў пра гэта. ВОЗ дае такія дадзеныя. Каля 5% дарослых у свеце у дэпрэсіі. І ў Беларусі недавно у РНПЦ псіхічнага здароўя заяўлялі, што ў нас дэпрэсія ў 510 тысяч чалавек. Гэта 5,6% насельніцтва, нават больш, чым як бы ў сярэднім свеце. І нават курсуюць па інтэрнэце лічбы, што Беларусь ці то на 8, ці на 10 месцы па ўзроўні захворвальнасці, так, на дэпрэсію. Як увогуле можна самадыагнаставаць дэпрэсію? Якія там прыкметы, можа быць, чула, што ёсць тэсты? Ну, ёсць досыць пэўныя сімптомы дэпрэсіі. Гэта самой назвы вынікае, што это зніжаны настрой. Прычым зніжаны настрой это не просто, што вось нешта кепскае здарылася і я з гэтага поводу сумую. Зніжаны настрой павінны быць на працягу мінімум 2 тыдняў, і ён павінны быць ніжэйшы, чым можна было б чакаць у тых умовах, у якіх чалавек знаходзіцца. Вось, то бок, здарылася нешта не надта прыемнае, у норме чалавек, пасумаваў там дзень, 2, 3 і ўсё. А тут чалавек працягвае пракручваць гэтыя думкі, што вось это, і вось гэта з'яўляецца такім ужо, скажам, паталагічна абніжаным настроем. Акрамя гэтага ёсць іншыя такія сімптомы, напрыклад, як ангеданія. Ангеданія гэта няздольнасць атрымліваць задавальненне ад таго, што гэтае задавальненне раней прыносіла. Чалавеку падабалася ездзіць на ровары, ці яму падабалася есці марожнае, ці нейкія там, не знаю, шопінгам займацца, ён атрымлівае ад этого задавальнення. А тут ён глядзіць за гульнёй свайго улюбёнага футбольнага клуба і просто робіць гэта аўтаматам, а вось таго азарту, задавальнення, які раней гэта прагляд не адчувае. Можа быць, не той ж нічога, але істотна меншы ўзровень задавальнення і радасці, чым параўнанні з тым, што гэта было раней. А што наконт сну? Што там больш? Так, бывае часта пагаршэнне сна. Вось, і калі мы кажам, напрыклад, пра цяжкія дэпрэсіі, найбольш характэрна для іх это ранняе прабуджэнне, калі чалавек прасыпаецца ў 5-6 гадзін раніцы, але ён не адчувае, што ён выспаўся, не адчувае, што ён гатовы да нейкае актыўнага дзеяння, і мы падыходзім да яшчэ аднаго сімптома. Гэта такая ўвесь час адчуванне стомленасці і такой апатычнасці, то бок немагчымасці штосьці рабіць. А чалавек адчувае, што яго проста няма сіл для того, каб функцыянаваць так, як гэта было раней. Ёсць яшчэ такія когнітыўныя сімптомы, калі чалавек адчувае, што ён як бы стаў не такім разумным, як быў раней, што разумовая нагрузка, якую ён выпаўняе, праца, якую ён выпаўняе, ён і робіць павольней, не так эфектыўна. Чалавек кажа: "Ой, я з гэтым мог справіцца там за гадзіну, а цяпер мне патрэбны цэлы дзень для того, каб нешта зрабіць". Чалавек кажа: "Мне там памяць пагоршыла, канцэнтравацца складаней, я не так добра мыслю, не так эфектыўна". І гэта таксама адзін сімптом дэпрэсіі. Яшчэ сімптомамі дэпрэсіі гэта змена апетыту. Апетыт можа як зменшацца, так і павялічвацца. Часцей зменшаецца, але
прыкладна там прыкладна 20-30% ён змяншаецца і прыкладна ў 50% ён наадварот можа павялічвацца. І такім прыкметай з'яўляецца павелічэнне ці зменшэнне вагі на 5 і больш адсоткаў за апошні месяц. А бывае такое, што наадварот чалавек больш спіць, не хоча ўставаць? Так, і бывае такое, оно адначасова адбываецца з гэтымі з раннімі прасыпаннямі і з частым такім трывожным сном, з частымі прабуджэннямі, а падчас дня чалавек адчувае санлівасць, такое жаданне паляжаць і там паспаць, і гэта можа быць адначасова, і бессонніца, і санлівасць, і альбо можа быць штосьці адно з гэтага. А ці ёсць нейкія тэсты, каб вызначыць? Калі для самадыягностыкі браць, то я б рэкамендаваў вельмі просты тэст, які таксама рэкамендованы Сусветнай арганізацыяй аховы здароўя, это PHQ-9. Вось там 9 пытанняў. Ёсць яшчэ яго варыянт для жанчын з 10 пытаннямі, там пра 10-е пытанне пра менструальны цыкл, такі стандартовы тэст 9 пытанняў, адказаўшы на якіх можна убачыць, ці трэба пайсці да спецыяліста звярнуцца. І што ўвогуле рабіць далей, калі чалавек падазрае у сябе дэпрэсію? Мне падаецца відавочны адказ, трэба звярнуцца да спецыяліста. Да якога? Адразу да псіхіятра? А прынцыпова не важна. Я б сказаў так, трэба пайсці да спецыяліста, і калі спецыяліст убачыць, што, напрыклад, псіхолог убачыць, што занадта цяжкая дэпрэсія для того, каб ён у рамках псіхалагічнай кансультавання з ёй займаўся, ён адправіць да псіхіятра, псіхатэрапеўт. Таксама, калі убачыць, што это там псіхатычная дэпрэсія, ці яна вельмі цяжкая, ці патрабуе гаспіталізацыю, да псіхіятра. Псіхіятр, калі паглядзіць, што это там лёгкай ступені дэпрэсія, ён скіруе да псіхатэрапеўта, можа яшчэ нават парэкамендаваць якога там псіхатэрапеўта, таму што такая звычайная з'ява, што псіхіатры, псіхатэрапеўты, псіхолагі працуюць у звязкі і маюць сваіх знаёмых, такіх даверных спецыялістаў. І таму тут я б сказаў так, да каго ёсць магчымасць звярнуцца, трэба звяртацца, і можна нават штосьці рабіць самому. Ёсць лёгка можна нагугліць, ёсць такая паводзінная актывацыя, альбо калі па-ангельску behavioral activation. Гэта такі комплекс практыкаванняў, якія можна рабіць, і пра які добра даследаваны, і пра які мы дакладна ведаем, што ён змяншае сімптомы дэпрэсіі. Вось, можна зарыентавацца, там, змяніць дыету, змяніць паспрабаваць змяніць свой графік жыцця, увесці больш такой фізічнай актыўнасці, наладзіць сон. Гэта вельмі істотна бывае ў некаторых выпадках. Дыету паправіць крыху, добавіць больш омега-3, такой медтерин, сярэдняземнаморскую дыету ўвесці, таму што таксама былі цікавыя даследаванні, якія паказалі, што людзі, якія харчуюцца згодна з гэтай дыетай, радзей хварэюць на дэпрэсіўныя разлады. Вось. Што скажаце наконт чата GPT для кансультацыі? Вось гэта знялі з языка. Я хацеў сказаць, што так, это таксама мачлівая опцыя. Чат GPT ці вось гэтыя лінгвістычныя мадэлі, яны ўвесь час паляпшаюцца, і ёсць спецыяльна заточаныя на псіхатэрапію. Калі паглядзець там платную версію таго ж чата GPT ўзяць, там ёсць такія ўжо пераднастроеныя варыянты, калі можна абраць там гэта будзе з табой размаўляць ён як когнітыўна-паводзінны псіхатэрапеўт, ці як там псіхадынамічны, ці як псіхіятр можна нешта парэкамендаваць. І тады, як першы этап, так, ёсць яшчэ адзін спосаб, гэта так называемая кнігатэрапія. Вось, гэта самаадукацыя, калі чалавек чытае нейкія кніжкі па псіхалогіі, па псіхатэрапіі, там апісаныя практыкаванні, там апісана, што можна рабіць са сваімі думкамі, і такой саматэрапіяй займацца, гэта таксама магчымая опцыя. Кажучы пра лекаванне дэпрэсіі, адразу паўстае эта тэма антыдэпрэсантаў. Увогуле, як часта і ў якіх выпадках даходзіць справа да антыдэпрэсантаў? Ёсць нейкая такая
Статыстыка, можа быць. Менш за палову людзей, якія адчуваюць дэпрэсію, менш за палову людзей патрабуюць лечэння антыдэпрэсантамі. Большая частка людзей все-таки знаходзіцца на стадыі там лёгкай дэпрэсіі ці паміж лёгкай і сярэдняй, калі пачынаць трэба з псіхатэрапіі. І ўжо калі там псіхатэрапія не дапамагае, тады можна яшчэ дадаць медыкаменты. Калі коротка, як працуюць антыдэпрэсанты і што дактары ведаюць пра гэты механізм, а што не? Это добрае пытанне, таму што калі паглядзець такія навукова-папулярныя любыя там лекцыі, там можна і такія тлумачэнні таго, як з'яўляецца дэпрэсія, то там зніжаецца ўзровень сератаніну і антыдэпрэсанты павышаюць узровень сератаніну і, значыцца, вось такім чынам лечыцца. Але на самой справе гэта не так. Таму што калі б гэта было так, то тады антыдэпрэсанты давалі эфект праз гадзіну пасля таго, як прынята таблетка. Таму што ўзровень сератаніну павялічваецца ўжо праз гадзіну пасля таго, як прынята таблетка. А мы ведаем, што эфект ад антыдэпрэсантаў з'яўляецца праз пару тыдняў толькі. Вось. Мало таго, калі б это было так, то можна было прыняць, не ведаю, амфетаміны ці экстазі, якія таксама павялічваюць, які эфект таксама рэалізуецца праз павелічэнне ўзроўню сератаніну, у тым ліку сератаніну, і тады б это было б лечэнне, але не. Гэта так не працуе. Вось. Мало таго, ёсць вялікія даследаванні, якія паказваюць, што дэпрэсія, калі увогуле браць усе выпадкі дэпрэсіі, не карэлюе з такім абсалютным зніжэннем узроўню сератаніна. Таму што можна і правільней казаць не пра ўзровень сератаніна, а пра ўзровень сератанінавай перадачы. То бок, нават пры нармальным колькасці сератаніна ў сінапсе эфектыўнасць працы гэтага сератаніна можа быць недастатковай, невялікай. Таму што можа змяняцца форма рэцэптараў, можа мяняцца отклік сінаптычнай мембраны там з-за павелічэння, зменшэння колькасці іонаў натрыя, хлора, кальцыя, якія далей перадаюць гэты сігнал на наступны нейрон. І таму гэта такая досыць складаны механізм, і антыдэпрэсанты дзейнічаюць не толькі праз павелічэнне ўзроўню сератаніна, яны дзейнічаюць, калі вось так агулам казаць, яны дзейнічаюць праз паляпшэнне перадачы сігналу, звязанага з пазітыўнымі эмоцыямі. Вось, калі вось так абагульніць, таму што гэта звязана не толькі з сератанінам, это звязана і з іншымі монаамінамі, норадреналінамі, дафамінамі. Ёсць антыдэпрэсанты, якія дзейнічаюць в большай ступені на норадреналін, большай ступені на дафамін. Ёсць антыдэпрэсанты, якія нават блакуюць сератанінавыя рэцэптары некаторыя і такім чынам аказваюць, таму што сератанінавых рэцэптараў таксама розныя, вялікая колькасць розных, і таму калі вось агульна сказаць, то гэта напэўна вось лекі, якія паляпшаюць вось перадачу сігналу, звязаную з пазітыўнымі эмоцыямі. Так. Я вот недавно прочитала у Инстаграме, некоторые люди вот боятся антидепрессантов. Есть у них такая, трошки часами бывает такая репутация. И я читала недавно в Инстаграме такую историю, як дзяўчына адмянілі ёй антыдэпрэсанты, і пасля гэтага ў яе быў вельмі магутны сіндром адмены. То бок яна апісвала, як ледзь не сцены на яе падалі ці штосьці такое, нейкія страшныя сімптомы. Чаму так бывае у некаторых людзей на некаторыя антыдэпрэсанты такі вот сіндром адмены? Ну, я б сказаў увогуле, што, напэўна, каментуючы першую частку, што не некаторыя, а досыць вялікая колькасць людзей апасаецца прыёму антыдэпрэсантаў, но і гэта не штосьці асаблівае, таму што увогуле досыць вялікая колькасць людзей апасаецца прыёму любых медыкаментаў. Ёсць людзі, якія кажуць: "О, не, я намагаюся ввогуле не прымаць там таблетак, таму што это там хімія, там ці яшчэ штосьці". Вось. З антыдэпрэсантамі таксама гэта магчыма, і калі казаць, ну, і у людзей у галовах, у іх свядомасці існуюць розныя міфы пра тое, што мяняецца асоба, так, што залежнасць з'яўляецца, і ў тым ліку пра сіндром адмены ёсць пэўныя такія чаканні, і боязь.
І сапраўды сіндром адмены бывае ад некаторых антыдэпрэсантаў, і гэта можа быць, і найбольш і ёсць антыдэпрэсанты, ад якіх з большай верагоднасцю гэты сіндром адмены з'яўляецца. Ну і з такіх сучасных антыдэпрэсантаў гэта венлафаксін і параксетын. Вось гэта два такіх антыдэпрэсанты, такіх найбольш часта сіндром адмены, але як правіла, у большасці выпадкаў 90% выпадкаў, нават калі сіндром адмены з'яўляецца, то ён такі вельмі лёгкі і праходзіць праз там пару дзён, ад пары дзён там да тыдня-двух. Вось. То есть ён не моцны і доўжыцца недоўга. Але сапраўды бываюць нейкія адзінкавыя выпадкі, калі гэты сіндром адмены вельмі істотны. Это там літаральна 1, можа 2% людзей. ВОЗ кажа наступнае. Яшчэ 2 цытаты. Першае. Дзяўчаты і жанчыны часцей сустракаюцца з трывожнымі разладамі, чым хлопцы і мужчыны. І другая. Дэпрэсія прыкладна на 50% часцей сустракаецца ў жанчын, чым у мужчын. Чаму? Потому что мужчыны і жанчыны адрозніваюцца. Яны адрозніваюцца у тым, як працуе нервовая сістэма, і мы ведаем, што вельмі істотны уклад у фармаванне арганізму жанчыны, у тым ліку фармаванне нейронаў і нейрасетак у жанчын робяць уклад палавыя гармоны. Эстраген, прагестэрон, і яны адначасова граюць такую кантраверсійную ролю. З аднаго боку, яны в адносінах да некаторых хвароб яны пратэктыўныя, таму што мы ведаем, што, напрыклад, ад інфарктаў, інсультаў жанчыны паміраюць радзей, чым мужчыны, і жаночыя палавыя гармоны менавіта пратэктыўную ролю ў гэтым. Але адначасова вось гэтыя перапады і перапады палавых гармонаў, яны прыводзяць да такіх з'яваў, як мікразапаленне, напрыклад, у нейронах, і гэта можа прыводзіць на такім вельмі біялагічным узроўні і можа прыводзіць да падвышанай частоты дэпрэсіўных і трывожных разладаў. Вось. Ну, а ёсць яшчэ і пэўныя сацыяльныя фактары. Вось. Калі асяроддзе прывучае часта жанчын больш трывожна рэагаваць на пэўныя з'явы, таму што на жанчыне часта большая адказнасць за дзяцей, за сям'ю, на іх вялікая колькасць такіх хатніх абавязкаў. Жанчын можа быць разладжаны там часцей, чым у мужчын, гэты рэжым сна і актыўнасці ізноў жа з-за хатніх нейкіх там заняткаў, з-за таго, што займаюцца там дзецьмі ці яшчэ чымсьці, і гэта таксама можа быць пагоршана меншая там фізічная актыўнасць, таму што калі жанчына, напрыклад, дома знаходзіцца і не ходзіць на працу, то адпаведна менш сацыяльных контактаў прытрымліваецца, менш это разнообразие у такім увогуле ў жыцці, і гэта таксама можа прыводзіць да больш высокай колькасці. І яшчэ адзін фактор: жанчыны больш схільныя звяртацца за дапамогай. Вось, і гэта таксама можа прыводзіць проста да большай дыягностыкі ў жанчын, чым у мужчын. Таму вось ёсць адначасова некалькі фактараў, і сказаць, які з іх там больш уплывае ці менш уплывае, напэўна, я не магу, але кожны з іх робіць свой такі ўнёсак. Я яшчэ хацела трошачкі пра так званы бэбі-блюз альбо пасляродавая дэпрэсія. ВОЗ піша, што ў свеце больш за 10% цяжарных жанчын і тых, хто недавно нарадзіў, перажываць дэпрэсію. Я так разумею, што фактары ўсё тыя ж, гармоны, перш за ўсё, так? Так, гэта такі вельмі рэзкая змена гармонаў, і калі ў чалавека ёсць і адбываецца збой, вось якраз это да таго, што не толькі сератанін звязаны з дэпрэсіяй, адбываецца збой у перадачы сігналаў гамк-сістэмы, гамаамінамасляной кіслаты. Вось, і менавіта яна, вось гэты збой запускае пасляродавую дэпрэсію. Як это праяўляецца і што рабіць? Можа, само пройдзе?
сімптомы пасляродавай дэпрэсіі па вялікім рахунку так тыя самыя што і пры звычайнай, але яна яшчэ больш звязаная з нарушэннямі якраз сну і звязаныя в абодва бакі у тым сэнсе што яны гэтыя парушэнні сну з'яўляюцца ад дэпрэсіі і парушэнні сну якія часта бываюць у пасляродавы перыяд звязаныя з кармленнем немаўлята яны правакуюць дэпрэсіўныя сімптомы і пагаршаюць гэтыя дэпрэсіўныя сімптомы. Як дзейнічаць? Калі казаць, як дзейнічаць асяроддзю, то даць жанчыне адпачыць. Даць магчымасць нармалізаваць свой лад жыцця, даць магчымасць выспацца і праявіць фізічную актыўнасць і тым ліку звярнуцца да спецыяліста. На жаль, пакуль што яшчэ вельмі добрая навіна, што адносна нядаўна з'явіліся спецыяльныя лекі для лячэння пасляродавай дэпрэсіі, якія дзейнічаюць вельмі хутка. Літаральна там, напрыклад, прэгнаналон такі гармон, які звязаны з нейрапептыд, які звязаны якраз з пасляродавай дэпрэсіяй. Уздзеянне на яго некалькі лекаў з'явілася, якія могуць вылечыць пасляродавую дэпрэсію літаральна за некалькі сутак. Першы лек, які з'явіўся, ён у такім в якасці інтравеннай інфузіі робіцца на працягу, жанчына спіць на працягу 36 гадзін, і прачынаецца праз 36 гадзін ужо без дэпрэсіі. І з'явіўся яшчэ лек, які ўжо в капсулах, таблетках, такой пераральнай форме. Таксама прымаецца на працягу 2 тыдняў і дэпрэсіі няма, і такі вельмі кароткі эфектыўны курс лячэння. Пакуль што ён даступны толькі ў ЗША, але ёсць спадзяванне, што паціху стане гэтыя лекі, яны вельмі дарагія на дадзены момант, але ёсць спадзяванне, што паціху гэты накірунак будзе развівацца, раз'явіўся. А пакуль што в іншых месцах тыя ж самыя псіхатэрапія, антыдэпрэсанты, нічога незвычайнага ў гэтым тут я не скажу, але што трэба мне, напэўна, адзначыць, што ёсць антыдэпрэсанты, якія можна прымаць і працягваць карміць груддзю. І ёсць антыдэпрэсанты, якія можна прымаць падчас цяжарнасці, і гэта амаль што не нясе рызыкі для будучага дзіцяці. І нават калі параўноўваць рызыку ад нелечанай дэпрэсіі і рызыкі, звязаныя з прыёмам гэтых лекаў, то рызыка, звязаная з прыёмам лекаў, меншая, чым рызыка ад нелечанай дэпрэсіі. Таму што мы дакладна ведаем, што дэпрэсія падчас цяжарнасці прыводзіць да павялічанай рызыкі заўчасных родаў, да парушэнняў нейраразвіцця ў дзіцяці, да яго малога весу, і тым ліку прыводзіць да больш цяжкіх пасляродавых дэпрэсій. А прыём антыдэпрэсантаў гэтыя рызыкі якраз прыбірае. Пераходзім да наступнага разладу, так? Біполярны разлад, той, што раней называлі маніякальна-дэпрэсіўным разладам, псіхозам. У 2019 годзе прыкладна 1 са 150 дарослых жыў з біполярным разладам, зноў жа статыстыка ВОЗ, па якіх увогуле сімптомах можна зразумець, што гэта можа быць яно. Біполярны разлад – это разлад, які таксама, як і дэпрэсія, уваходзіць у групу разладаў настрою, разладаў эмоцыяў, але калі мы на пачатку размаўлялі пра генетычны ўклад і ўклад асяроддзя, то якраз у біполярны разлад істотна большы унёсак робіць генетыка. Безумоўна, няма ізноў жа нейкага адзінкавага гену, які прыводзіць да біполярнага разладу, але гэты комплекс робіць чалавека
уязвімым да ўжо негатыўных фактараў знешняга асяроддзя, і біполярны разлад можа з'яўляцца. Калі параўноўваць з дэпрэсіяй, то біполярны разлад з'яўляецца пазней. Вось, як правіла, калі дэпрэсійныя эпізоды звычайна першыя з'яўляюцца яшчэ ў падлеткавым узросце, і пасля там з 20 до 30 гадоў мы бачым такі першы, нават калі чалавек прыходзіць там у ўзросце 40 гадоў з дэпрэсіяй, мы калі яго пытацца пра гісторыю гонага жыцця, можна знайсці у там падлеткавым ці у маладым узросце эпізоды дэпрэсійныя, можа там не такія цяжкія, то біполярны разлад часцей з'яўляецца дзесьці каля 30 гадоў. Вось. І галоўнай прыкметай біполярнага разладу з'яўляецца маніякальны ці гіпаманіякальны эпізод. Гэта такі перыяд жыцця, які доўжыцца мінімум тыдзень, калі ў чалавека падвышаны не матывавана, гэта важна, падвышаны настрой, вось, падвышаная актыўнасць, зменшаная патрэба ў сне, ён адчувае, што ён гатовы там звярнуць горы, у яго вялікая колькасць думак, вялікая колькасць ідэй. Калі гэта гіпаманіякальны, то это нават можа быць так прадуктыўна, чалавек гэты час можа прадуктыўна правесці, ён такі незвычайна сацыяльна актыўны, нейкія там праекты можа нешта зрабіць лепей па працы. Вось. А калі гэта маніякальны эпізод, то гэта ўжо робіцца нават непрадуктыўна, чалавек пачынае вялікую колькасць справаў, іх да канца не даводзіць, ён гэты час не спіць яму, і прычым ён не спіць не так, як пры дэпрэсіі, а так, што ён спіць 3 гадзіны, і пасля гэтых 3 гадзін адчувае, што ён цалкам выспаўся, гатовы да там нейкіх актыўнасцяў, ён нічога, ён бодры, поўны сіл, так, і яму дастаткова гэтых там некалькі гадзін у суткі. І што, і потым чалавек правальваецца ў дэпрэсіўны эпізод? Можа быць па-рознаму, можа быць вяртанне да нормы, можа правальвацца да дэпрэсіі і можа правальвацца да дэпрэсіі. Калі мы глядзім увогуле на суадносіны маніякальных эпізодаў і дэпрэсійных эпізодаў, то пры біполярным разладзе, як правіла, такім у сярэднім на адзін маніякальны эпізод прыходзіцца 3 дэпрэсіўных эпізоды. То бок чалавек пражывае 3 дэпрэсіўных і можа быць адзін там маніякальны ці гіпаманіякальны эпізод. Як гэта лікуюць? Лечэнне адрозніваецца ад лечэння дэпрэсіўных разладаў, і там ужо нарматымікі ці стабілізатары настрою прымяняюцца, это іншая група лекаў. Вось, антыдэпрэсанты, як правіла, не такія эфектыўныя пры лечэнні біполярных. Нават дэпрэсія пры біполярным разладзе лечыцца па-іншаму, чым дэпрэсія сама па сабе, дэпрэсія. Адзін з класаў разладаў, якімі вы таксама як псіхіятр займаецеся, гэта нейраразвіццёвыя разлады, так, напрыклад, як СДВГ альбо аўтызм. І вось кожнае сотае дзіця па статыстыцы ВОЗ мае разлад аўтыстычнага спектру, это такі вялікі спектр. Многія ўжо, канешне, пра гэта ведаюць, але, думаю, варта яшчэ раз нагадаць, якія могуць быць сімптомы, да, што можа вызываць такі падазрэ ў бацькоў, на што варта звяртаць увагу, таму што гэта, як так разумею, часцей за ўсё раз дыягнастуецца ў раннім дзяцінстве. Я хаця бы спачатку дысклеймер зрабіць, што я не дзіцячы псіхіятр, я збольшага ўжо працую з людзьмі, у якіх гэтыя разлады, якія дажылі з разладамі нейраразвіцця да дарослага ўзросту і далей ўжо прыходзяць да дарослага псіхіятра. Вось. Але ёсць такія, безумоўна, такія пэўныя тут званочкі, на якія, напрыклад, бацькам можна звяртаць увагу, калі яны, калі іх расце дзіця. Так? І там, напрыклад, у першыя месяцы жыцця гэта калі немаўля не ловіць позірк бацькоў, не адклікаецца, напрыклад, на усмешкі, вось, не намагаецца паўтараць гэтыя міміку, зеркаліць міміку бацькоў. Гэта такіх першы паўгады, калі там далей, то не адклікаецца на сваё імя ці на голас бацькоў, і гэта ўжо павінна насцярожыць, і
былі нават такія даследаванні, што калі у бацькоў, напрыклад, гэта не першае дзіця, а ўжо там другое ці трэцяе, то бацькі самі заўважаюць, што нешта ідзе не так. Вось якраз яшчэ да таго, як было гэты разлад быў дыягназаваны яшчэ на першым годзе жыцця. А чаму ранняя дыягностыка вельмі важна? І калі вось такія нейкія прыкметы былі заўважаныя, то трэба абавязкова аб гэтым паведаміць сямейнаму доктару ці педыятру, для того, каб быць скіраваным ужо там да псіхіятра дзіцячага ці невролага, таму што ранняя дыягностыка дазваляе включыць, дадаць, цяпер ёсць метады ABA-тэрапія, навучэнне такім сацыяльным навыкам, таму што навучэнне сацыяльным навыкам у дзяцей з разладамі аўтыстычнага спектру, оно крыху адрозніваецца ад такога звычайных стасункаў з дзецьмі, але яны дазваляюць істотна знізіць вось у будучыні вось гэтыя цяжкасці, з якімі можа чалавек сутыкнуцца ў жыцці, і істотна палепшыць яго эфектыўнасць, яго якасць яго жыцця. Чым раней, тым лепей. Так, чым раней, тым лепей. І хочу сказаць, што это важна таксама зрабіць рэмарку, што разлады аўтыстычнага спектру гэта не тое, што там ёсць аўтызм, няма аўтызму. Гэта такі спектр, то бок колькасць сімптомаў можа адрознівацца вельмі істотна, і таксама это звязана і з інтэлектам. Так, калі мы глядзім у сярэднім, то разлады аўтыстычнага спектру звязаныя з крыху ніжэйшым, чым сярэдні інтэлект, але гэта такім на вялікіх на вялікай колькасці людзей. А асобны у кожнага чалавека асобна можа быць высокі інтэлект і разлад аўтыстычнага спектру, а можа не быць. Можа быць маўленне, можа не быць. Можа не быць, можа быць нізкі, можа быць сярэдні, можа быць які заўгодна. Так, вось. Таму гэта не заўсёды звязана. Наколькі магчыма коратенька, як навука тлумачыць прычыны, прыроду аўтызма? Ну, вось якраз навука тлумачыць гэта тым, што на базе нейкіх генетычных асаблівасцяў таго, як сабраліся гены бацькоў, у выніку пайшло нешта не так з развіццём нейранальных сетак, так, з тым, як гэтыя нейроны кантактуюць паміж сабой. Менавіта з гэтага поводу вось у там МКБ-11 гэта так і названая група разладаў нейраразвіцця. То бок нейкім чынам нервовая сістэма пачала развівацца неяк не так. Яшчэ хацеў бы, напэўна, звярнуць увагу, што бывае так, што першы там год ці два жыцця дзіцё абсалютна адпавядае такому стандартнаму шляху развіцця, і можа, напэўна, вось у раннія гады, у першы год, у другі год і ў трэці год жыцця можа быць такі адкат стварыцца. І гэта таксама такім чынам можа маніфеставаць разлад аўтыстычнага спектру. Так бывае, што, напрыклад, дзіця пачынае гаварыць, а потым раз замаўкае, і як бы ўжо ідзе яго развіццё па крыху іншым шляху. Такое таксама магчыма, і тады трэба не цягнуць, а звяртацца да спецыяліста для таго, каб своечасова дыягназаваць, калі гэта разлад. І таму што это не абавязкова можа быць разлад аўтыстычнага спектру, это можа быць такая часовая затрымка функцый псіхалагічных, таму што розныя аддзелы мозга бывае, што ў некаторых дзяцей развіваюцца крыху з рознай хуткасцю. Вось таму важна звярнуцца да спецыяліста і дыягназаваць, тады можна своечасова пачаць інтэрвенцыі. І хацеў бы звярнуць увагу, пры аўтызме эфектыўных медыкаментозных інтэрвенцый не існуе. Абсалютна не існуе. І лечыць аўтызм на дадзены момант нейкіх лекаў для аўтызму няма. І калі штосьці такое прапануюць некаму, это дакладна нейкае махлярства. Вось. Але эфектыўная дапамога існуе. І гэта якраз эфектыўная дапамога, яна не ў плоскасці медыкаментаў знаходзіцца, а ў плоскасці правільных стасункаў, выхавання, і дапамогі да адаптацыі гэтым дзецям. І давайте пракаментуем ўсё ж такі яшчэ раз гэты знакаміцейшы міф, пра тое, што аўтызм выклікаюць прышчэпкі
коротенько, адкуль гэта ўзялося? Ну, было некалі адна публікацыя, там, дзе была... Которую адазвалі. Да, так, ну гэта была публікацыя, в якой была памылка. Ввогуле я б сказаў так, што гэта просто нейкі такі ментальны вірус. Я б сказаў так, гэта міф о прышчэпках, таму што ну, в навуцы гэта нармальная сітуацыя, калі вучоныя нешта даследавалі, нешта крыху не так палічылі, ці некую снітую групу ўзялі, прыйшлі да нейкіх высноваў, неправільных высноваў, ці знайшлі у гэтым артыкуле памылку, яго дазвалі з часопіса. Гэта ну, такая досыць звычайная з'ява. Часопісы досыць часта адзываюць артыкулы, знаходзяць памылкі. Это ну, нармальная справа у навуковым свеце. Ну і так адбылося з гэтым, але якімсьці чынам гэта вось за папулярызацыі, за актыўнасці таго аўтара, які потым як бы перайшоў на бок папулізму, я б сказаў так. Да, ён быў доктарам, яму дазвалі ліцэнзію ў выніку. Ну, ён у пагоні за такім, тады такого слова не было, цяпер ёсць хайпам, вось, стаў эту тэорыю сваю прадвігаць, і з-за гэтага яна стала папулярнай. А яна легла на такую глебу недаверу да медыцыны, і таму як бы, мы ведаем, што існуе праслойка такая ў грамадстве людзей, якія ўвогуле там лічаць, што медыцына хутчэй это кепска, чым добра, і такі вось ёсць такі недавер істотны да дактароў, і в некаторых выпадках он бывае апраўданы, хочу казаць, ну, дактары робяць памылкі, это людзі. Вось. Але мы на дадзены момант мы абсалютна дакладна, не ведаю, там магу палец, руку, ўсё што заўгодна даць на адсечэнне, сказаць, што прышчэпкі ад грыпа, ад ковіду, там ад іншыя прышчэпкі, якія робяцца ў дзіцячым узросце, так, ад краснухі, ад паратыту, не звязаныя з з'яўленнем аўтызму. Чаму так можа бывае, што так можа падацца, таму што я вось казаў, што сімптомы аўтызму могуць з'явіцца нават не ад пачатку, вось, так, а вось такі адкат можа быць. І гэты адкат можа па часе супаць з прышчэпкай. І тады наш мозг, ён так дзейнічае, што мы заўсёды намагаемся знаходзіць нейкія сувязі паміж нават не звязанымі паміж сабой, як сузор'і людзі знайшлі, так? Бачылі зоркі ў небе, і наш мозг сам як бы стварае сувязі паміж як бы аб'ектамі, якія між сабой ніяк не звязаныя. Так як мы бачым у аблоках нейкіх там мядзведзяў ці там якіх жывёлаў, так это просто наш так мозг працуе, знаходзіць сувязі. І адпаведна вось так знаходзяць сувязі у бацькоў, которые безумоўна яшчэ в цяжкім эмацыйным стане знаходзяцца. Ім трэба неяк вытлумачыць. Ім трэба неяк патлумачыць. Таму што калі не патлумачыць, напрыклад, гэта прышчэпкай, тады з'яўляецца думка, што я тады зрабіў не так, таму што і сябе не абвінавачыць, хочацца абвінаваціць нейкія знешнія абставіны, а на самой справе тут няма каго часта вінаваціць, таму што ну, як бы так склаліся абставіны, так і там генетычна, нейкія асяроддзі, між іншым пра асяроддзе, я магу злавіць, не ведаю, там як бы хейту часткова, але ёсць досыць добрае даследаванне, што забруджанасць паветра таксама павялічвае рызыку разладу аўтыстычнага спектру. То бок вось гэта экалагічныя ініцыятывы, напрыклад, у гарадах, якія перыядычна там пэўнай колькасцю грамадства крытыкуюцца, это аказваецца такім уплыў у тым ліку і на колькасць разладу аўтыстычнага спектру ўплывае. Яшчэ адна нейраразвіццёвая разлад. Один – это СДВГ, синдром дефицита уваги и гиперактивности. Американская психиатричная ассоциация пише, что каля 8,5% детей и 2,5% дорослых мають СДВГ. По-перше, чому така розбіжка у лічбах увогуле? Ну, потому что симптомы СДВГ с часом поменьшаются. У нас есть как бы период манифесту, это такі узровень там, 4, 6, 7 годов, коли з'являются эти симптомы. И
паступова гэтыя сімптомы могуць змяншацца на працягу часу і калі там дзіцё адпавядала крытэрыям СДВГ там, напрыклад, у 10гадовым узросце, з верагоднасцю 10-50%, а ў ўзрослым узросце ўжо не будзе адпадаць. Бок асобныя сімптомы могуць заставацца, але разлада як такой клінічнай з'явы, калі можна там паставіць дыягназ, ужо не будзе. Як праяўляецца? Ну, гэта вынікае з назвы сіндрому. Вось гэта павышаная такая фізічная актыўнасць гэтых дзяцей. Калі вспомніць, не ведаю, там школьны досвед, кожны, напэўна, вспомніць якога-небудзь аднакласніка ці сябе, які не мог даседзець да канца урока, які ўвесь час там нешта ў яго здаралася, ён некуды ушоў, мог встаць і пайсці з кабінета, напрыклад, так? Не мог вытрываць, так? Не мог вытрымаць, так, это таму што ёсць некалькі варыянтаў этого СДВГ з дэфіцытам увагі і з гіперактыўнасцю, ну і змешаныя, вось. І гіперактыўнасць это тое, што вельмі добра заўважна, да, у дзіцёнка, які там мульцік не можа до конца дагледзець, там, так, весь час там за нешта хапаецца, такі цікаўны можа быць, але такі цяжка даводзіць справы до конца, цяжка наводзіць парадак у рэчах. Вось. А ў дарослых як гэта праяўляецца? У дарослых часцей гэтыя сімптомы трансфармуюцца ў неўважлівасць, вось, трансфармуюцца ў складанасці ў канцэнтрацыі ўвагі, у адкладванні справаў, у спазненнях там на у складанасцях у планаванні часу, у там спазненнях па дэдлайнах ці спазненнях на працы, на сустрэчы, вось, у там забыўлівасці, такая яшчэ з'ява досыць характэрная, называецца daydreaming, калі чалавек пачынаў думаць пра нешта іншае, пра нешта па працы, потом пасля раз праз гадзіну сябе усведамляе, што ён гадзіну аб нечым там дзесьці ў думках далёка лётаў, там ці праз 2, ці праз 3. Там яшчэ такая там з'ява як гіперфокус, калі чалавек канцэнтруецца на нейкай справе, то ён губляе ўвогуле там адчуванне часу. У некаторых выпадках это можа быць эфектыўна, калі трэба нешта зрабіць, але так, калі ў большым глядзець, то это можа перашкаджаць жыццю. Якія прычыны і што робіць з СДВГ? Ну, прычыны, ізноў жа, прыкладна тыя самыя, што з разладамі аўтыстычнага спектру, так, больш гэта генетычныя асаблівасці таго, якім шляхам пайшло развіццё нервовай сістэмы ў чалавека яшчэ тады, калі яна была там закладзена. Вось, то бок, там, у час там цяжарнасці. Вось. Таму паўплываць на гэта, на наяўнасць СДВГ досыць складана. А што за тым рабіць? Ну, ёсць, ізноў жа, фармакалагічныя, нефармакалагічныя сродкі дапамогі, нефармакалагічныя гэта розныя там планеры, напрыклад, для того, каб не забываць пра нейкія справы. Ёсць спецыяльныя там тэрапеўтычныя групы праводзяцца для того, каб навучыцца адаптаваць свае сімптомы, адаптаваць сваю жизнь да функцыянавання нервовай сістэмы. Таму што гэта важны падыход, важна гэта ўсвядоміць, таму што немагчыма змяніць сваю нервовую сістэму, калі яна сфарміравалася пэўным чынам. Таму трэба у пэўнай ступені не змяняць сябе, а падладжваць асяроддзе пад свае асаблівасці, так, каб гэта было больш эфектыўна. Але ў пэўны час в сітуацыі разлад можа быць такой ступені цяжкасці, што патрэбна яшчэ і медыкаментозная дапамога, і яна існуе, яна досыць эфектыўна, і можа вельмі добра дапамагаць людзям з разладамі. Падсумоўваючы тэму ментальных разладаў, калі аднойчы дыягнаставаны такі разлад, любы там з пералічаных, наколькі вялікі шанец, што вот пасля выхаду ў рэмісіі чалавек так і застанецца ў рэмісіі? Ці гэта лічыцца як хранічная хвароба? Залежыць ад хваробы. Калі, напрыклад, у чалавека з'явілася генералізаваны трывожны разлад, ці у чалавека з'явіўся дэпрэсіўны эпізод, то досыць вялікая верагоднасць, што перажыўшы там дэпрэсіўны эпізод, больш чым паловы выпадкаў чалавек больш з ім у жыцці не сутыкаецца.
Вось. Але ёсць пэўная там колькасць хваробаў, якія у істотнай частцы выпадкаў працякаюць хранічна. Вось это, напрыклад, той же самы біпалярны разлад, это хранічны разлад. Вось. Калі там пэўная колькасць ужо дэпрэсіўных эпізодаў была, то мы таксама ўжо выставляем рэкурэнтны дэпрэсіўны разлад, які ўжо лічыцца хранічнай хваробай. Ну, то бок, ну, залежыць ад хваробы. Нельга так сказаць, што ўсе, напрыклад, хваробы праходзяць і больш могуць не вярнуцца, і нельга сказаць, што як бы ўсе хваробы псіхічныя хранічныя. Так гэта таксама будзе неправда. Вось скажэнне залежыць ад таго, якая хвароба канкрэтна ў чалавека. Нейрадэгенератыўныя хваробы, яшчэ адзін тып хвароб, которым у тым ліку займаюцца псіхіятры, гэта дэмэнцыя і ў прыватнасці хвароба Альцгеймера. Па дадзеных ВОЗ у 60-70% выпадкаў гэта менавіта гэты тып дэмэнцыі сустракаецца. NHS, Нацыянальная сістэма аховы здароўя Великабрытаніі, кажа, што ў Великабрытаніі дэмэнцыю дыагнастуюць у аднаго з 11 чалавек ва ўзросце 65+. Якія самыя раннія прыкметы дэмэнцыі? Это добрае пытанне, потому что, безумоўна, до таго, як можна дыагназаваць у чалавека дэмэнцыю, у яго з'яўляюцца больш раннія сімптомы, і чым раней вось гэты працэс нейрадэгенерацыі будзе выяўлены, тым лепей і эфектыўней мы зможам яго затрымаць. Вось. І такімі з'явамі з'яўляецца забыванне словаў, калі чалавек часцей, чым звычайна, таму што кожны з нас сутыкаецца з тым, што нейкае слова все пахаладзелі трошкі ў гэты момант. Кожны з нас стыкаецца з такой сітуацыяй, што не можа нейкае слово вспомніць, оно верціцца там на языку, але не можам узгадаць. Але калі гэта адбываецца часцей, вось, і стала адбывацца часцей, калі чалавек пачынае губляцца ў новых месцах, калі яму бывае цяжка знайсці, напрыклад, шлях, зарыентавацца, гэта такі вельмі істотная прыкмета. Вельмі часта разлады сну з'яўляюцца, часта можна заўважыць, ёсць такія даследаванні, якія паказваюць, што парушэнні сну з'яўляюцца прыкладна на пару гадоў раней, чым непасрэдна дыягназаванне дэмэнцыі. Вось, і таму гэтыя парушэнні ўжо могуць насцярожыць блізкіх і самого чалавека, што трэба быць на ўвазе. Вось. Ну і рызыку вось гэтых нейрадэгенератыўных разладаў істотна павялічваюць метабалічны сіндром, это павышэнне вагі, гэта падвышаны артэрыяльны ціск, гэта паленне. Вось, такія знешнія фактары, якія могуць быць мадыфікаваны, малая фізічная актыўнасць, малая падвіжнасць. Вось, і ёсць такія істотныя даследаванні, якія паказваюць, што калі прыбраць вось гэтыя калі справіцца з гэтымі мадыфікаванымі фактарамі, то колькасць хваробаў Альцгеймера магло быць зменшана амаль у 2 разы. Гэта такі вельмі істотны фактор. То бок здаровы лад жыцця, калі коротка. Так, калі коротка, то здаровы лад жыцця. А як яшчэ прафілактаваць можна? Вот это вот все, вучэнне моваў, галаваломкі, всякие такие штуки. Так, чым больш у чалавека запас, буфер когнітыўных магчымасцяў, тым больш устойлівая сістэма. Чым больш такіх рэзерваў ёсць у галаўным мозгу, тым пазней становяцца відавочнымі і з'яўляюцца сімптомы нейрадэгенератыўных разладаў, гэта праўда. Таму нагрузка на мозг – гэта тое, што сапраўды дазваляе зменшыць праявы нейрадэгенератыўных разладаў і адцягнуць
паяўлення гэтых хвароб. Але я так разумею, лячэнне, менавіта лячэнне дагэтуль не існуе. На жаль, мы не можам на дадзены момант сказаць, што мы вылечваем хваробу Альцгеймера. Пэўныя напрацоўкі у гэтым накірунку вядуцца, і ў мяне ёсць надзеі, што ў бліжэйшыя 5-10 гадоў адбудзецца пэўная рэвалюцыя ў лячэнні хваробы Альцгеймера. І апошні я хацела яшчэ закрануць эту тэму залежнасцяў, з якой вы таксама працуеце. Коротенько, так. Алкаголь. Калі чалавек любіць выпіць бутэлечку піва кожны вечар альбо келіх віна, наколькі гэта рызыкоўна? Трэба глядзець на колькасць выпітага спіртнога, чыстага спірту. Калі гэта больш за штодзень, калі гэта больш за 10 грам, то гэта ўжо рызыка. Калі гэта менш, то тут залежыць ад таго, ці ёсць у чалавека нейкія іншыя праблемы. Таму што калі чалавек абсалютна здаровы, то гэта лічыцца невялікай рызыкай. Па меркаванні Сусветнай арганізацыі аховы здароўя няма нерызыкоўнай дозы алкаголю, ёсць дозы з меншай рызыкай, сярэдняй вялікай рызыкай. А што з падыходаў барацьбы з алкагольнай залежнасцю працуе, а што не працуе? Працуе досыць вялікая колькасць метадаў. Гэта і псіхатэрапеўтычныя метады, у тым ліку досыць даўно, пару гадоў назад, у 19-м годзе, у 20-м годзе выйшаў метааналіз крупны, які даказаў, што група ананімных алкаголікаў працуюць, што псіхадынамічная псіхатэрапія працуе, што когнітыўная псіхатэрапія працуе. А кадзіраванне? А вось кадзіраванне не працуе, таму што кадзіраванне не грунтуецца на змяненні мышлення, кадзіраванне не грунтуе, увогуле няма даследаванняў, якія паказалі яго эфектыўнасць. Падыход сучаснай медыцыны такі, што перад тым, як штосьці выкарыстоўваць на чалавеку, трэба ўвогуле даказаць эфектыўнасць і безопаснасць гэтага ўмешальніцтва. А вось у кадзіровак з гэтым праблема, няма ніякіх даследаванняў. І гэта якраз мяне вельмі насцярожвае, таму што калі вось адэпты гэтых кадзіровак расказваюць, як гэта эфектыўна, то чаму вам не паказаць? Да вас увесь час прыдзіраецца, што у вас няма даследаванняў пра эфектыўнасць, а вы кажаце, што эфектыўна, так пакажыце, прадэманструйце гэта, зрабіце, у вас такая вялікая колькасць, зрабіце хаця б адно нармальнае даследаванне. А даследаванняў няма, уже дзесяткі гадоў практыкуюцца гэтыя кадзіроўкі, а ні аднаго нармальнага даследавання няма. Наступная біч уже можа быць менш, але ўсё ж такі паленне, так? Як зараз у сучасным свеце можна эфектыўна пазбаўляцца ад такой залежнасці? Ёсць ізноў жа псіхатэрапеўтычныя метады, ёсць медыкаментозныя метады, і рэгулярна пераглядаюцца пратаколы, рэгулярна пераглядаюцца, якія новыя дадзеныя з'явіліся. І калі браць, напрыклад, медыкаменты, то в медыкаментозных сродкаў існуе цыцізін, ён, між іншым, даступны ў Беларусі таксама, і без рэцэпта нават даступны, то бок кожны чалавек можа пайсці в аптэцы, паглядзець, як там напісана в інструкцыі, як прымаць, і у пэўнай колькасці людзей гэта дапамагае кінуць паліць. Ёсць яшчэ вараніклін, на жаль, у Беларусі недаступны, бупрапіон таксама, на жаль, у Беларусі недаступны, але бупрапіон і вараніклін рэкамендаваны Сусветнай арганізацыяй аховы здароўя для лячэння. Ёсць у спісе вельмі пажаданых лекаў, якія павінны быць даступны ў кожнай краіне, але, на жаль, напрыклад, у Беларусі яны недаступныя. І адносна нядаўна аказалася, што электронныя цыгарэты абладаюць прыкладна той же самай эфектыўнасцю ў адказе ад палення, што і медыкаментозныя сродкі. Это было паказана апублікавана ў артыкуле. Ёсць такая супольнасць, кахрэнаўская калабарацыя, якія займаюцца якраз такім зборам усіх дадзеных і сістэматычнымі аглядамі доказаў. І вось іхні агляд, які быў публікаваны
у лютым мінулага года паказаў, што электронныя цыгареты могуць быць эфектыўны для тых, хто паліць звычайныя цыгареты, для тых это можа быць эфектыўна. Это не значыць, што трэба звычайнаму чалавеку пачынаць паліць электронныя цыгареты, іх ёсць рызыкі. Але калі чалавек паліць звычайныя цыгареты, то пераход на электронныя дазваляе ў пэўнай колькасці людзей потым ввогуле адмовіцца ад тытуню. Але ж у гэтых вейпах нікатын як бы застаецца, так? І гэта ж рэчыва, якое выклікае залежнасць. Так, нікатын застаецца, але цікавая справа, што залежнасць выклікае нікатын, але асноўныя праблемы, звязаныя з паленнем, выкліканы не нікатынам. Калі глядзець на сам нікатын, так, ад яго там некаторыя таксама ёсць, напрыклад, у яго і канцэрагенны эфект, але калі параўноўваць, напрыклад, канцэрагенны эфект ад нікатыну, канцэрагенны эфект ад дыму, які чалавек атрымлівае, то непасрэдна ад самого нікатыну менш там за 1% уплыву ў параўнанні з уплывам дыму ад цыгарет. То бок, гэта вельмі такое на ўзроўні пагрэшнасці эфект ад нікатыну сам негатыўны. Толькі што залежнасць ствараецца. Гэта асноўны негатыўны эфект. А вы сам нікатын прыраўнялі да кавы? Не до кофеину. До кофеина подобный по механизме деяния, подобный по своих побочных эффектах. Это психостимулятор. И, так. Которым, як бы, лепей не злоўжываць, але не так страшно. Так. А калі мы з вами яшчэ гадоў 7 таму пазнаёміліся толькі, я рабіла артыкул пра так званы наатропы. Гэта рэчы, якія мусяць паляпшаць нашы кагнітыўныя здольнасці, то бок памяць, канцэнтрацыю увагі, здольнасць да навучання. Вы не верыце ў іх эфектыўнасць, іх эфектыўнасць не даказана і бяспечнасць. Але калі я, допустим, хачу заняцца такім кагнітыўным біяхакінгам, што я магу прымаць, якія рэчывы, каб это было эфектыўна і бяспечна і легальна. Ёсць што-небудзь такое? З нагоды веры. Я ввогуле ні ва што не веру. В том сэнсе, што я як доктар не веру ні ў адзін лек. Мяне упэўніваюць толькі доказы. І в сваёй медыцынскай працы я не кіруюся верай. Это ввогуле такі пасыл, які шкодзіць, я лічу, нармальнай медыцыне. Калі казаць пра нейкае паляпшэнне эфектыўнасці працы мозга, то, на жаль, нейкіх лекаў, нейкіх рэчываў, якія маглі бы стала доўгатэрмінова павялічваць эфектыўнасць і без нейкіх там істотных такіх побочных з'яваў, без нейкага такога негатыву, на жаль, не існуе. Мне б хацелася самому, каб так было, каб нешта такое існавала, я б, напэўна, першы ў чарзе б стаяў за тым, каб гэта прымаць, але, на жаль, зараз у нас няма нічога лепшага за просто здаровы лад жыцця. Гэта рэгулярная фізічная нагрузка, гэта нармальная дыета, гэта нармальны сон, гэта разумовая актыўнасць, і гэта тое, што сапраўды дапамагае. Кароткатэрмінова гэта могуць быць псіхастымулянты, такія як там кофеін, нікатын той жа. Гэта тое, што часова дапамагае павялічыць актыўнасць галаўнога мозгу, але таго, што могло б сказаць, што я это прымаю, у мяне там IQ там павялічыўся там 10-15%, я там стаў запамінаць істотна больш, на жаль, такога не існуе. Няма ніякіх рэчаў, якія маглі б гэта палепшыць. І апошняе пытанне, рубрика Бліц. Скажы сваё непапулярнае меркаванне і бяжы, толькі без бегавога элемента. Калі мы рыхтаваліся да інтэрв'ю, вы сказалі, што у вас ёсць некаторыя фразы, которые вас раздражняюць, так, ад которых вас прыгарае. Давайте іх коротко пракаментуем. Так. Першае, мозг яшчэ до конца не вывучаны.
Так, мяне адразу пачынае, я калі чую гэтую фразу, тому что калі мы берем медыцыну, нішто до конца не вывучана, абсолютно нішто, але гэтая фраза прыводзіцца тады, калі хочуць абгрунтаваць, што, напрыклад, лячэнне неэфектыўна, што мы не ведаем, чым якую хваробу лячыць. На самой справе до конца ведаць у навуцы амаль што нічога немагчыма, але гэта не значыць, што мы не можам чагосьці вельмі эфектыўна рабіць. І таму гэтая фраза, она уносіць ложны такі дыскурс, тому что то, што мы чагосьці до конца не ведаем, это не значыць, што мы не можам ужо зараз нешта эфектыўна рабіць і неяк эфектыўна дапамагаць. І мало того, мы ведаем вельмі шмат там мозгу. Калі наши веды параўнаць з тым, што было там 100 гадоў назад ці 50 гадоў назад, мы просто неверагодна павысілі свой узровень ведання, як функцыянуюць нейроны. Вось калі мы казалі пра хваробу Альцгеймера, так, на ўзроўні натраўлівання свайго ж імунітэту, так, пэўных там інтерлейкінаў працуюць новыя лекі. Это супер тонкая праца, і яна немагчыма без дакладнага валодання механізмаў. Раней псіхічных хваробаў не было. Ну так, такія фразы, што вось наши там бацькі, дзяды на дэпрэсію не хварэлі, да, што вы ўсё прыдумалі, ну это ізноў жа такое вельмі істотнае спрашчэнне, таму што было. Адназначна было, і суіцыды былі, і алкаголь пілі, і праблемы розныя былі, і людзей з ментальнымі хваробамі саджалі на караблі, ў мора адпраўлялі, вось, і слова бедлам нам знаёмае, гэта першае, это назва псіхіятрычнай бальніцы ў Лондоне. Вось. Таму псіхічныя хваробы існавалі заўсёды. Просто раней гэта было шаленства, і гэта ўспрымалі як нешта там усіленне там д'ябла ці якіх духаў, а цяпер мы гэта паспяхова лечым. І апошняе, а мне дапамагло. Ну, вось это якраз звязана з тым вось сапраўданнем неэфектыўных метадаў лячэння. Таму што зараз навука, яна ўвогуле неінтуітыўна. Рэчы, якія нам могуць здавацца такімі зразумелымі, наш жыццёвы досвед вельмі часта падманвае. Калі б мы кіраваліся жыццёвым досведам, мы да гэтага часу лічылі б, што зямля плоская. Тому что наш жыццёвы досвед, наши вочы падказваюць нам, што сонца вакол зямлі, там усходзіць, там заходзіць, і што зямля плоская. А толькі навукцы так не працуюць. Нашы ўражанні могуць быць нейкай стартавай кропкай, а далей трэба даследаванні. І даследаванні часта контрінтуітыўны. Таму гэта такі аргумент, з якім прыходзіцца ўвесь час змагацца, на жаль. Уладзімір, дзякую вам вялікі за нашу размову і просто тонну карыснейшай інфармацыі. Я думаю, што будзе ўсім вельмі цікава паслухаць. Дзякую за запрашэнне. У нас у гасцях быў доктар Уладзімір Пекірэня, псіхіятр з Беларусі у Польшчы. Я Марыя Сысой, і гэта быў падкаст здаровага чалавека на Еўрарадыё. Мы выходзім раз на 2 тыдні на Ютубе і ўсіх падкаст-платформах. Беражыце сябе.